Усіх вітаю, даражэнькія. Сёння, як заўжды, мы спрабуем, як заўжды, у сярэдзіне тыдня ладзіць нашыя трансляцыі, нашыя стрымы, але не заўжды гэта атрымліваецца. Так, раз, мяне чуваць. Так, чуваць, спадару Яўгену. О, супер, прывітанне. Вітаю. Як майся? Да нібыта дацягнуў да вечара ўжо не кепска, напэўна. Неяк сумнавата, але... Не, так, трошкі мітусліва апошнім часам таму. Цэлым нармальна, як сам. Таксама не кепска, калі так можна сказаць. Калі нашай часіны так можна сказаць агул. Ну, напэўна, так. Ну што, тады будзем пакрысе пачынаць. З намі сёння Яўген Папакуль, перакладчык-скандынавіст і выкладчык замежных моў. Все правильно сказал? Ну, нібыта так, мы пра выкладчыка яшчэ пагутарым, але вось так. Але так. Вось, сёння, значыцца, адразу для нашых гледачоў. Я вас усіх, хто нас сёння глядзіць і бачыць, папрашу трымацца розных адэкватных правіл сваіх паводзін у нашым чаце. У нас сёння, на жаль, без нашай мадэратаркі ўсё будзе праходзіць. Мы будзем самі сачыць за тым, што ў нашым чаціку адбываецца. Вось, таму, калі ласка, калі у вас ёсць пытанні, задавайце іх абавязкова. Гэтыя пытанні маюць быць адэкватнымі, яны не маюць мець нейкай лаянкі ці нечага такога. Вось, мы са спадаром Яўгенам дамовіліся пра тое, што мы будзем на «ты» весці гэтую размову, вось, каб ніхто тут не хваляваўся. Мы бачымся, насамрэч, першы раз, але... Больш за тое, мы не бачымся, таму што я гляджу проста ў камеру, бо у нас тэхнічныя такія штукі, таму я... Вось, размаўляем так першы раз. Вось, размаўляем першы раз і паспрабуем сёння даведацца. У мяне ёсць некаторая колькасць пытанняў. Спадзяюся, усім будзе цікава і, напэўна, ўжо можна памалу дык і пачынаць. Спадар Яўгене, будзем ісці па сцэнары скандынаўскай мовы, па балбочым крыху пра іх, як і хацелі. Я недзе быў, бачыў, чытаў, што цябе прадстаўлялі як выкладчыка менавіта ісландскай мовы. То правда? Маецца за мной такі грашок невялічкі. Вось, гэта быў такі, хутчэй, напэўна, эксперымент для мяне, таму што я па адукацыі выкладчык ангельскай і нямецкай мовы. З нямецкай неяк у мяне не склалася, я асабліва яе не выкладаў. Вось, толькі там, напэўна, першы год пасля выпуску з універсітэту. Вось, для завочнікаў нешта было такое, зусім просценькае. Вось, і збольшага я якраз такі працаваў з ангельскай мовай і са шведскай, з маёй трэцяй замежнай мовай. А ісландская, так вось атрымалася, што займаўся доўга перакладамі, нешта сам яшчэ там падвучваў, курсы таксама онлайн усякія там праходзіў, нешта глядзеў, і ў нейкі момант мне запрасілі вось у Менску павыкладаць у цэнтры замежных моваў, ці там шведскі цэнтр, вядомы. Вось, і так я 1,5 гады адпрацаваў выкладчыкам ісландскай. Вось, потым вырашыў, што напэўна, далей пакуль што не буду гэтым займацца, потым, можа, яшчэ вярнуся.
да А калі не справы. сакрэт, а чаму? Што здарылася такое, што не захацелася больш? Не тое, што не захацелася, вельмі шмат ёсць працы па-за гэтым. У мяне курсы былі па суботах, вось, і мне проста захацелася мець трошкі такія больш паўнавартасныя выходныя сабе. Вось. І групкі зусім маленькія у мяне, хаця яны класныя, вось, пры гэтым. Вось, у мяне першы набор, вось мы з імі адпрацавалі семестр, нас там было, по-моему, 4 чалавекі, але хадзіла, звычайна, там 2. Вось. А з другой групай мы адпрацавалі цэлы год, вось, у нас там была цудоўная група, акрамя мяне было 2 студэнткі, болей нікога. Вось. Таму пакуль што, напэўна, і попыт такі не зусім вялікі, і, напэўна, мне трэба трошачкі так ад гэтага адпачыць, вось, таму пакуль што перапынак у гэтым. Але так было, выкладаў. Ну, тады асабістае пытанне. Ісландская мова, гэта рэдкасць у нас. Так. Гэта рэдкасць, вялікая прычым. І на ёй, наколькі я чытаў крыху, і гэта было даўно, што ёй валодаюць недзе там 300 з нечым тысяч чалавек. Вось. І у мяне такое пытанне. А як падтрымліваць свой узровень ісландскай, знаходзячыся ў Беларусі? Вось, каб ён не знікаў? Глядзі, адразу, калі вось ладзіліся гэтыя курсы, адразу была такая, умова, не умова, што узровень, з якім мы працуем, это А1, А2. То бок гэта самы такі базавы ўзровень, гэта кшталту мы на самай простай тэмкі можам трошачкі паразмаўляць, мы разбіраемся з вельмі няпростай фанетыкай ісландскай мовы і трошачкі так вось глядзім на такую самую галоўную вось эту вось граматыку. Вось і ўсё. То бок гэта нявольнае валоданне мовай, і я не размаўляю па-ісландску, я адразу пра гэта кажу. Вось тут падтрымліваць напэўна немагчыма ў нашых умовах. Гэта трэба альбо мець кагось там сяброў у Ісландыі, з імі вось стасавацца ўвесь час, альбо лепей туды ўвогуле з'ехаць і там жыць, і тады там размаўляць на гэтай мове. Вось. У мяне ўзровень ісландскай мовы, я гэта не хаваю, ён такі, ведаеш, пасіўны. То бок я бачу тэкст, я яго вось прачытаю, я яго зразумею збольшага. Што не зразумею, пагляджу ў слоўніку. Каб размаўляць, тут, канешне, складана. Гэта тое ж самае, ведаеш, як вось, калі хтосьці ведае беларускую мову, то ў большай-меншай ступені ты зразумееш амаль што любую славянскую мову, калі ты будзеш яе чытаць. Вось, на слых не, але калі ты пачытаеш, пачытаеш сербскую, ты зразумееш асноўны змест дакладна, нейкія там дробязі будуць. Што-небудзь там, не ведаю, якусь болгарскую зразумееш, чэшскую зразумееш. Сказаць што-небудзь па-чэшску ці па-сербску, не атрымаецца. Тое самае тут. Вось, таму мне, напэўна, ўсё ж такі болей дапамагае валоданне шведскай мовай. Вось гэта так, таму што дзесь там бачу карані, і тыя, которые не аднолькавыя, это тыя карані, которые я бачыў, калі займаўся перакладамі з старажытнай ісландскай, бо старажытная ісландская, сучасная ісландская, яны вельмі мала змяніліся гэтай мовы, яны вельмі падобныя. І тут акурат пытанне ў мяне. Я недзе чуў, што ісландская мова, яна такая даволі пурысткая мова, я б сказаў. Ёсць такое. Там быццам словы спрабуюць не браць замежныя словы, а выдумляюць свае. Не выдумляюць, а канструююць. Канструюць свае, так. З таго, што ёсць. Гэта праўда, так? Гэта чыстая праўда, вось, і гэта вельмі здорава, таму што вось замест таго, каб казаць там электрычнасць, яны, напрыклад, называюць гэта сілай бурштыну. Вось, таму што калі бурштын кавалак яго пацерці там якой-небудзь такой вяходкай паўсцяной, вось тады будзе статычная электрычнасць. Мне здаецца, это круто. Ці там якая-небудзь там навука пра душу, там мудрасць душы, гэта псіхалогія. Класна. Мудрасць жыцця, гэта біялогія.
цудоўна. Вось, таму так, вось яны такія, менавіта вось дзякуючы гэтаму, у тым ліку і захоўваецца вось такая, ну, напэўна, не столькі чысціня мовы, хаця, ну, чаму не, так, чысціня мовы і такая вось сувязь з тэкстамі і мовай там 12-13 стагоддзя. А ці можа ты ведаеш, як так склалася? Ну, то бок гэты жа падыход, ён далёка, ну, ён даволі рэдкі для сучаснай мовы, і як адбылося? Ён рэдкі, я тут не скажу, мяне могуць быць толькі нейкія мае меркаванні, чаму так можа быць. Таму што, напрыклад, фарэрцы недалёка там ад Ісландыі, і мову іх таксама вельмі своеасаблівая, блізкая да ісландскай, вось яны да запазычанняў нармальна ставяцца. Вось, ісландцы не. Напэўна, гэта, ведаеш, такая штука, калі шмат стагоддзяў ты знаходзішся пад чыімсьці прыгнётам, вось, у дачыне да ісландцаў гэта датчане, у першую чаргу, напэўна, хочацца ў нейкі момант вось, адчуць сябе гаспадаром сваёй краіны і вось, у тым ліку і мовы, чаму не. Вось, ці там наўмысна выкідалі ўсё дацкае, ці як там было, я не скажу шчыра, адкуль гэта. Але такая вось рэч ёсць. Ну, і зноў жа, якая-нибудь моладзь і слэнг, ўсё там нармальна, з англіцызмамі ўсё яны запазычваюць. Вось. Але, ну, афіцыйна, так, там няма слова, там, камп'ютар які-небудзь, так, у іх там, это тёльва, это прарочыца, якая робіць складаныя вылічэнні, калі разбіраць гэта слова в кавалках. Таму класна. Яна такая, яна далёка ад літаратуры не заходзіць, да? Ну, яна, мне здаецца, яна вось цягне вось эту скальдычную традыцыю і ў сучасную мову, і мне гэта вельмі падабаецца. Цікава. А ты кажаш, што старажытна ісландская ад сучаснай далёка, ну, то бок яны блізка знаходзяцца, так? Так. Ёсць некаторыя змены там у граматыцы, але яны не настолькі істотныя, каб іх не разумець. Ну, умоўна кажучы, там канчатак мужчынскага роду на зонах склону, цяпер гэта «ыр», раней гэта проста было «р». Дадалася галосная, істотна там не змянілася. Ці там слова, якое раней азначала там бяседу ці застолле, цяпер выкарыстоўваецца ў значэнні вечарынка. Ну, нічога такога вось, то бок, все адно ж сэнс той жа самы. Вось. Таму сучасныя ісландцы возьмуць якую-нибудь умоўную там сагу пра Грэцера сына Асмунда, пачытаюць арыгінал, і яны ўсё нармальна зразумеюць. Ось. Мы, калі будзем чытаць які-небудзь статут, ну, мы там, можа, дзе-небудзь і так будзем думаць доўга, таму што не вельмі падобна на сучасную беларускую мову. Вось. Маргарыта кажа, што нармальна мы ўсё зразумеем. Ну, добра. Не, ну, калі ўзяць старажытна-беларускую мову, ведаючы мову дастаткова, і беларускую, ці, напрыклад, там, расійскую, ці яшчэ і дадатковыя нейкія веды з царкоўнаслава ўзяць, ну, там лёгка даволі можна зразумець. Ну, уж агульны сэнс. Безумоўна. Вось. Але ж там праблема ў тым, што гучанне зусім іншае. То бок, наколькі я ведаю, там да 17-х, да 16-х стагоддзя на ўсіх сучасных там усходнеславянскіх землях людзі, ну, паўсюль была фрыкатыўная г. То бок, людзі там гэтую выбухную амаль не ўжывалі. Да? А сёння роўна наадварот адбываецца. Ну, безумоўна. Ну, тое самае і тут, скажем, тое, што напісана, гэта адно. Як вымаўлялася, напрыклад, асабліва ніхто не ведае. Ну, сказаць 100%, як гучала старажытная ісландская мова, ніхто не можа. Яна, ну, ёсць пэўныя правілы, але яны рэканструяваныя. То бок так магло гучаць, але не факт, што яно так гучала. І вельмі моцна адрозніваецца ад вымаўлення ісландскага сучаснага. А магчыма, ты ведаеш? Ну, вось глядзі, добра. Мова такая, яна чыстая, там, яны трымаюцца сваіх прынцыпаў, я б сказаў, нават не столькі правіл.
Але ж наколькі ну, вось, яны сапраўды ёй унутры цалкам карыстаюцца, як мы сёння там карыстаемся, напрыклад, сваімі мовамі, так, еўрапейскімі. То бок няма такого, што там большая частка насельніцтва, напрыклад, ну, больш імкнецца размаўляць па-дацку, ці вось як у Ірландіі сучаснай сітуацыі, што яны ўсё ж па-ангельску. Да, так, яны там неяк ну, аднаўляюць частку сваёй мовы, але ну, ўсё адно не так актыўна, як бы гэтага хацелася. Так, не, тут зусім не такая сітуацыя, як у Ірландыі. Усе ісландцы карыстаюцца ісландскай мовай, там усё з гэтым добра. Ось, што датычыцца ангельскай, в прынцыпе, ва ўсіх скандынаўскіх краінах усе размаўляюць па-ангельску, ну, калі не на ўзроўні носьбіта мовы, прям вось так літаратурнай, то, ну, C1 дакладна ва ўсіх ёсць, это адназначна. Дацкая мова вывучаецца ў Ісландыі ў якасці другой у школах. Гэта таксама вось дакладна гэта скажу. Але гэта забаўна, гэта самі ісландцы вельмі любяць пажартаваць, таму што ну, дацкая не самая, напэўна, такая мова, якую варта было вось для дастасавання з усімі астатнімі скандынавамі вывучаць, ось, таму што ну, лепей якую-нибудь там шведскую ці нарвежскі варыянт, там букмоль, таму што больш людзей значна зразумееш, таму што датчану мала хто разумее, акрамя саміх датчан. Цікава. Тут пытанне з чату акурат па тэме. Скажыце, калі ласка, ці размаўлялі вы калі-небудзь з кім-небудзь ісландскамоўным? Я размаўляў з ісландцам, так, я размаўляў, але на той момант я зусім мала вывучаў ісландскую мову, я размаўляў з ім па-шведску, таму што ён ведае шведскую мову. Ось, таму мы з ім стасаваліся па-шведску. І колькі-то гады 2 таму, напэўна, я онлайн чытаў лекцыю ў Рэк'явікскім універсітэце. Ось мы там пазнаёміліся з выкладчыцай, ну, таксама онлайн, дыстанцыйна. Ось, але ну, мы з ёй размаўлялі па-ангельску, безумоўна, але я там прачытаў сваю лекцыю па-ангельску, а потым рэшту лекцыі я слухаў па-ісландску. Ось. Але так менавіта стасавацца з ісландцам па-ісландску, ну, у мяне не такія веды, праўда. Я ўсё ж такі, я перш за ўсё выкладчык шведскай мовы. І менавіта вось па стасаваннях і ўсіх гэтых штуках я ўсё ж такі першую чаргу і асноўную звязана менавіта са Швецыяй. Не з Ісландыяй. Ісландыя гэта так, эксперымент, як я ўжо казаў. Пытанне да Яўгена, а калі б мог імгненна вывучыць любую мову, нават штучную, то якая б то была? Любую мову, вось каб імгненна яе вывучыць. Ох, я проста вельмі люблю мовы і выбраць нейкую такую. Добра, гэта была б агульнасусветная мова, которой карыстаюцца высокія цывілізацыі, да которых мы яшчэ не дастучаліся, ці якія проста нас пакуль яшчэ ігнаруюць. Вось, міжгалактычныя, давайте так яе назовем. Вось я б такую вывучыў. Так, і яшчэ пытанне пра ісландскую. А як увогуле з'явілася нагода вывучыць ісландскую мову? Як гэта было? Я аднойчы проста паехаў у Ісландыю. Ось, мы неяк з сябрамі сядзелі, это быў 17-й год, напэўна, не 17-й, можа, 19-й год. Яшчэ да гэтага, ось, тады візы проста былі ў нас ува ўсіх, і мы так падумалі, а куды б скатацца? І, можа, я ляпнуў, давайте, кажу, ў Ісландыю. Ось, давайте, і ўзялі літаральна наступны дзень квіткі. Ось, за паўгады, каб туды дабрацца. Слухай, і я тады... Вось, і проста там пачаў неяк нешта там сам падвучваць, а потым, калі увязаўся ў пераклады, ну, яно ўжо само так пацягнула адно за адным. Ведаючы шведскую, так кажаш, нямецкую і ангельскую. Ну, акрамя таго, каб неяк стасавацца з людзьмі ў самой Ісландіі на гэтых мовах. Іх можна зразумець падчас размовы? То бок, калі яны паміж сабой размаўляюць, улічваючы, што ў цябе ёсць веды гэтых моў.
Ну, нямецкую я колькі гадоў вучыў, я так цудоўна і забыўся. Вось, недарэмна ж кажуць пра нямецкую, што das Leben ist zu kurz, um Deutsch zu lernen, што жыццё занадта кароткае, каб вывучыць нямецкую мову. Я з гэтым цалкам згодны, асабліва калі ты мовай не карыстаешся, я як ёй не карыстаўся. Вось, прыслухоўванне гурта Рамштайн, яно не ўлічваецца, напэўна. Вось, таму ўсё ж такі актыўныя мовы гэта ангельская і шведская. Вось, ці можна зразумець ісландцаў? Ну, я не прыслухоўваўся асабліва. Я там не так доўга быў у Ісландыі, там 3,5 дні, каб паслухаць, хто там што кажа, тым больш там, куды мы хадзілі, усе нам адказвалі па-ангельску. Вось, але, ну, напэўна, пяройдзем з Ісландыі ўсё ж такі ў маю больш такую парафію, гэта тут шведская. Вось, у Швецыі, безумоўна, ну, зразумець шведаў, канешне, калі яны размаўляюць. Я ні раз, ні два, ні тры быў у Швецыі, стасаваўся шведамі на розных дыялектах, прычым які размаўляюць. Нармальна, можна. Не, гэта, ведаеш, якое пытанне было? Ну, вось, напрыклад, ёсць чалавек, які добра ведае расійскую мову. Ці рускую, як каму больш зручна. Ён трапляе ў беларускамоўнае асяроддзе раптам, так, хопа, тэлепартаваўся. І, ну, я думаю, што адсоткаў на 40, нават на 60 ён мае магчымасць зразумець, пра што там вядзецца гаворка. І вось тут было пытанне пра гэта, то бок, ведаючы... Не ведаючы ісландскай, ці можна, ведаючы толькі шведскую, ангельскую, ды не, ніфіга. Не? Штосьці там асобныя, можа, слоўкі нейкія можна будзе выхопіць, але не, таму што, ну, глядзі, ісландская і фарэрская гэта, умоўна кажучы, гэта заходнія скандынаўскія мовы. Яны там па-свойму, яны на выспах у сябе сядзелі, яны там па-свойму развіваліся. Шведская, букмоль нарвежскі і дацкая гэта ўсходнія скандынаўскія мовы, яны там па-свойму. Вось яны паміж сабой, яны нібыта узаемазразумелыя. Хаця, напрыклад, калі вусная гаворка у фарэрцаў, іх не разумее ніхто. Ісландцы іх вельмі кепска разумеюць. Хаця там мовы вельмі падобныя вось па напісанні. Але так, ну, не. Я слухаў фарэрцаў, нічога не зразумела. Абсалютна. Так, ну што ж, тады мы будзем пераходзіць бліжэй да тваіх моў і асцярожна будзем адыходзіць ад ісландскай. Я разумею, што табе некамфортна, магчыма, але ж гэта папросту вельмі цікава. Людзі, якія выкладаюць шведскую, ну, напэўна, іх у Беларусі можна знайсці. Вось, а ісландскую, ну, прабачце, я не ведаю, колькі іх, ну, там па пальцах, можа. Фрэзіроўшчыка. Няўдалага. Так. Вось. Наступнае пытанне тады. Давай. Ну, мы ўжо гэта прагаварылі, але да нас яшчэ далучыліся людзі. Ўсё ж давай удакладнім яшчэ раз. Колькі моў ты выкладаеш і дзе ты гэтаму навучыўся? Дзе і як патрапіць да цябе, як да настаўніка? Давай я раскажу, колькі моваў я выкладаў. Таму што я цяпер выкладаю, тут усё мяняецца, жыццё мяняецца. Як я ўжо казаў, што па адукацыі я выкладчык ангельскай, нямецкай мовы, трэцяя мова ў мяне шведская. Вось, ангельскую я выкладаў увесь час, вось, як, напэўна, толькі універсітэт скончыў. З нямецкай не працаваў амаль што зусім, шведскую выкладаў вельмі доўга, гадоў, напэўна, 9, дакладна, можа, там па 10. Вось, цяпер у нас в універсітэце няма шведскай мовы, спадзяюся, часова, думаю, яшчэ яна вернецца. Вось, і 1,5 гады выкладаў ісландскую. Таму вось 4 я выкладаў, цяпер выкладаю 1 ангельскую. Як да мяне трапіць? Ну, паступіць у Полацкі дзяржаўны універсітэт, напэўна, там, дзе я працую. Вось. Раней можна было яшчэ пайсці на курсы вось, у шведскі цэнтр у Менску, я там выкладаў ісландскую, ну, цяпер я пакуль там часова не выкладаю. Слухай, мне падаецца, падчас нашай размовы будзе вельмі складана ад ісландскай кудысь падзецца, таму часам будуць пытанні. Нармальна, хай будуць, я гатовы да ўсяго.
Так, нешта я тут... Вось, добрый вечар. Ведаю, што лепей шукаць носьбітаў, каб мова палепшылася. Ці ёсць у вашых вучняў нейкія суполкі, дзе яны размаўляюць ды паляпшаюць вымаўленне? Ну тут суполкі на якой мове, зноў жа, шведская, ці ангельская, ці ісландская. Ну, можа, я думаю, лепей пра шведскую, бо так ці інакш ты выкладаеш больш яе. Ну, глядзіш, шведскую я апошні раз я выкладаў шведскую 3 гады таму. У нас у тыя яшчэ дакавідныя класныя часы у нас была вельмі добрая традыцыя. У нас быў такі праект са Стокгольмскім універсітэтам, калі кожны студэнт нашага універсітэта атрымліваў сабе ў пару студэнта, які вывучае рускую мову ў Стокгольмскім універсітэце. Тады яны вывучалі, цяпер не ведаю. Вось, і то бок у нас тасаваліся менавіта з носьбітамі. Вось нашы студэнты, вось і тыя студэнты. Вось таму гэта было здорава. Часам там не вельмі хораша ішло, некаторыя прям там сябравалі. Так, таму вось такая штука была. Ну, цяпер як няма выкладання шведскай мовы, няма і праектаў усякіх, ну, таму, безумоўна, складана. Але, мне здаецца, жаданне можна сець больш мову. Вось, ідзе заўгодна. Было б жаданне толькі. Так, тут яшчэ пытанне. Які анекдот на шведскай ці ісландскай вам падабаецца? Анекдот. Скандынаўскі гумар, ён вельмі спецыфічны, адразу скажу. І там ён, напэўна, такі далекаваты ад мяне, гэты гумар. Ось, нешта, вось, просто прыгадаю з нашага падручніка па шведскай мове, там было пра тое, што нехта збіраў там маркі. Вось, там, напэўна, скардзіцца дзіцёнак, што я збіраў маркі, потым татка мне даў паўкілаграмы, болей я не збіраю маркі. Ну, выкшталт такі анекдот. Я не ведаю, наколькі ён смешны, напэўна, не вельмі. Мне дык не смешна. Вось. Ну... Тут яшчэ пытанне. Я, праўда, не ведаю, што тут маюць на ўвазе. Ці ёсць у Ісландыі агаляк, ці я не ведаю, як прачытаць гэтае слова, SFI. Можаш паспрабаваць, калі Маргарыта можа дапамагчы прачытаць. Магчыма, я нешта не так чытаю, ці гэта не... Агаляк SFI. Так. Хай шановны каментатар патлумачыць, таму што я... І адразу за ім пытанне ад таго ж гледача, ці ладзіць шведскі цэнтр СПРО-кафе. Не рыхтаваўся да такога. Напэўна, яшчэ ладзяць, але я проста ўжо болей за год, скажам, не сачу за навінамі шведскага цэнтра, таму што я там цяпер не працую. Вось, я проста не магу сказаць, што там цяпер адбываецца. Вось, раней было, цяпер, праўда, я не ў курсе. Вось. Гэта не маё месца працы цяпер, там не ведаю. І адразу яшчэ пытанне ад таго ж гледача. Я так разумею, там чалавек у тэме знаходзіцца. Ці чулі пра вэрмландскі, напэўна, дыялект, у носьбітаў якога доўга захоўвалася выкарыстанне, напісана руінаў, але я думаю, што гэта рунаў. Рунаў. Я ведаю пра даларанскі дыялект. Вось, я там у свой час вучыўся ў Даларне, гэта мясцовасць такая ў Швецыі, і там, так руны выкарыстоўвалі, але наколькі я памятаю, там да 18 стагоддзя не пісалі рунамі, а яны былі як ахоўныя сімвалы, яны там, напрыклад, хлеў, і там вось кароўка стаіць, і каб яе там, яны там малачко давала, все такое, вось там нешта крэмзалі. Вось, так, там вельмі спецыфічная мова, як напэўна, што і ў кожнай мясцовасці Швецыі там вельмі шмат дыялектаў, таму і вэрмландскі ёсць, безумоўна, дыялект, і даларанскі, якога толькі няма, усячаскія. Тут выправіліся, гэта аналаг SFI.
слова, ну, было слово аналог замест Мгм. того, что ранее написано. Что такое Выбачайте. SFI? Каб я не Так, ведаў, што так, такое тады SFI яшчэ. патлумачце, а мы потым задамо яшчэ раз гэтае Ну, пытанне, таму, вось конечно. дачакаемся. А пакуль пойдзем далей па нашых пытаннях. Мгм. Наколькі скандынаўскія мовы адрозніваюцца паміж сабой? Ці складана будзе нарвежцу зразумець ісландца? Ну, мы часткова гэта прагаварылі, але Ну, ну, часткова прагаварылі. Мгм. Ну, давай так. бліжэйшая да Ага. ісландскай мовы, напрыклад. Ой, ну, ісландскую мову, эту бедную торгами, она там ікаецца, ёй Так, сёння так. гэта ісландская мова. Давай так, просто пра вось гэтыя мовы. Прасцей за ўсё зразумець носьбіту шведскай мовы, носьбіта нарвежскага букмоля. Вось гэта прам ніякіх праблем. Я сам размаўляў з нарвежцамі, я размаўляў па-шведску, яны на букмоле, ўсё было цудоўна. Ніякіх праблем. Лекцыю неяк нават слухаў. Вот, нарвежца таксама ўсё добра. Вось. Напісаную дацкую мову і нарвежцы і шведы зразумеюць без праблем. Размоўную сумняюся. Вось. Ісландцы без падрыхтоўкі, я не ведаю, ці зразумеюць нарвежцы, якія валодаюць нюножкам. Там ж два варыянты. Адзін такі бліжэй да ўсходнескандынаўска, другі да заходнескандынаўска. Вось. Я неяк не сутыкаўся з нюножкам, не ведаю, наколькі не зразумеюць. Тэкст напісанае нешта зразумеюць. Вось. Фарэрцаў таксама, напэўна, вусна цяжэй. Вось таму шведы болей за ўсіх зразумеюць. Слухай, табе там адказалі, але я так разумею, ці па-шведску, ці па-ісландску адказалі. Так што я не ведаю, як гэта чытаць. На жаль, я не нават магу брацца паглядзець, буду. я не магу паглядзець, таму што я... Калі Маргарыта нас чуе, паспрабуй, можа, напісаць недзе там... Паспрабуй напісаць што-то. Так. Вось, каб мы ўсё ж дабіліся адказу на гэта пытанне. Ну там нешта зараз будзе. О, я такога не ведаю, праўда. Мяне сёння столькі пытанняў пра Ісландыю, ну я да Ісландыі вельмі маю такое дачыненне. Я павыкладаў і ўсё, і збег адтуль усё. Таму не ведаю, праўда. Наступным разам я табе абяцаю, што гэта будзе стоп-слова Ісландыя. Ну, лепей якое-нибудь ісландскае слово такое для стоп-слова, там, «Эйфятлая кюдель», напрыклад, там, опа, все, сказали хутенько, все. А гэта што азначае? А гэта вось той вулкан, который колькі гадоў таму выбухаў, і там уся Еўропа стала, ні самалёты не лёталі. Вось тады ўсе вучылі назву гэтага вулкана. Вось. Але гэта было па-ісландску надпіс. Не, гэта было па-шведску. Гэта шведская мова для замежнікаў. Вось. А там, напэўна, ці ёсць нейкая ісландская для замежнікаў? Ну, магчыма, ёсць, я не ведаю, праўда. Я не задаваўся такім пытаннем ніколі. Так, ну, добра. Ці можаш ты нам прачытаць адзін і той жа кавалачак тэксту на розных скандынаўскіх мовах, каб мы зразумелі розніцу паміж іхнім гучаннем? А вось магу. Вось, не паверш. Давай разробім цікавей. Я пачытаю на рэканструяваным варыянце старажытнай ісландскай, на сучаснай шведскай і па-беларуску, каб гэта ўсё было. Вось. Гэта будзе невялічкі ўрывачак. Гэта ўсё проста. Гэта самая вядомая эдычная паэма «Прароцтва Вёльвы». Вось самы пачатак. Так, па старажытнай ісландску. Hljóð þig allar helgar kindir meirjúk minni mögu heimdalar viltaldeg valfjóðar velfurtelja fónspil fíra þá fremst av mann. Сучасная шведская. Lyssna nu alla levande släkten, större och mindre heimdalssöner. Berätta skall jag om du bär mig vallfader, forna sagor jag minns från förr. І сучасная беларуская. Слухайце сказ мой існыя роды, з большых і меншых хеймдалі дзеці. Бацька забітых, ведаю шмат я даўніх паданняў пра лёсы людскія. Гэта твой пераклад? Гэта мой пераклад.
Супер, цікава. Дзякуй, Мне падалося, дзякуй. што быццам шведская больш нагадвае нейкую нямецкую сучасную, чым ну, ісландская, але гэта па адчуваннях. Я не ведаю ні тую, ні іншую. Вось. Мне перабіўся гук. Што нагадвае? Нагадвае больш сучасная шведская, больш нямецкую нагадвае, ну, у параўнанні з той же. Яны вось лексічна, у іх там прям вельмі шмат, толькі ну вымаўленне сваё, безумоўна. Вось, але лексічна так, там карані таксама паўтараюцца, так. Глядзі, фінская мова, яна ніякага дачынення да ўсіх тых моў не мае, наколькі я разумею. Яна не падобная, нічога такого. То бок, яна як літоўская мова побач з намі знаходзіцца і жыве сваім жыццём. Там яшчэ складаней, гэта ж увогуле не індаеўрапейская мова. Вось, Так, таму яна не можа мець ніякае дачынення, як эстонская і венгерская. Таму не, гэта там сваё, яны там самі тусуюцца, гэта рабята. Я адчуў гэта, і я заўжды папросту думаў, як жа гэта цікава. Но фіны, наколькі я разумею, даволі някепска ведаюць шведскую мову. Яны яе ведаюць кепска. Вось. Ну, то бок, яна сярод іх жыве. Гэтая мова шведская. Ёсць тэрыторыі, дзе пераважае шведскамоўнае насельніцтва і размаўляюць там па-шведску. Шведская мова з'яўляецца другой дзяржаўнай, яе вывучаюць у школах, але ўсе размаўляюць па-фінску, і я неяк недзе быў, я не памятаю, недзе з фіннамі хацеў пастасавацца па-шведску, яны ці не захацелі, ці зрабілі выгляд, што карацей. Яны па-фінску размаўлялі далей. Для мяне папросту гэта так складана ўявіць, такія розныя мовы, і так яны быццам жывуць у адной дзяржаве і нават ужываюцца добра даволі. Ну, калі ты кажаш, што яны ўсё ж больш-менш кепска іх ведаюць, тады зразумела. Ну, яны, скажам, тое, што мова вывучаецца, не азначае, што яе ведаюць. Давай так. Тыкс, тады, хто твае вучні? Ну, давай, тут ты канкрэтыку нейкую нам даў, што ты апошнім часам вывучаў, там 3 гады таму, навучаў шведскай мове. Хто твае вучні? Апішы іхні партрэт як сукупнасць якасцей ці матывацыі для вывучэння. Цяпер якія ў мяне студэнты, ці як? Ну, на той момант, калі да цябе ішлі студэнты, якія хацелі вывучаць шведскую. Там не так было, што там ішлі да мяне хто хацеў. Гэта была дысцыпліна, якая у нас была ўключаная ў навучальны план. Ось, то бок там выбару не было. Выбар быў паміж... Калісьці даўно ўвогуле выбару не было, потым зрабілі выбар паміж гішпанскай і шведскай. Таму, ну, там, ведаеш, альбо туды, альбо туды ісці, і гэта абсалютна розныя студэнты, як і паўсюль. Гэта не тое, што вось я там, я набіраю групу шведскай мовы, і давайце ўсе ахвочыя. Ну, не, там, хто не захацеў на гішпанскую, той да мяне пайшоў. Вось, хто вось, мяне ведаў да гэтага, вось, у кого я выкладаў, вось, хто там лічыў, вось, папакуй класны выкладчык, пойдзем да яго. Таму тут нельга, ведаеш, намаляваць нейкі такі партрэт сярэднестатыстычнага студэнта, які хоча ісці вывучаць шведскую. Як і паўсюль абсалютна розныя. А як рэпетытар ты яе выкладаў ці не? Не, я як рэпетытар не афармляўся і гэтым не займаўся. Калі не сакрэт, а чаму? Даволі някепскі такі спосаб быццам сёння. Попыт на шведскую мову не такі вялікі цяпер, праўда. Вось, раней яшчэ там магчыма, цяпер ну, мала стасункаў са Швецыяй цяпер, таму гэта не так актуальна. Вось, ну і афармляць усе вось гэтыя штукі рэпетытарскія таксама няма асабліва жадання. Таму калі-небудзь магчыма, потым цяпер не.
Ці можаш ты нагадаць, ты кажаш, вось, 3 гады таму ты выкладаў яе таму, што больш стасункаў гэтых няма, і ўсё гэта неяк закончылася, Ну, да? мяняюцца просто штогод мяняюцца навучальныя планы, штосьці там выкідаюцца нейкія дысцыпліны, штосьці застаецца. Цяпер у прыярытэце кітайская мова, таму у нас цяпер студэнты вывучаюць кітайскую. Таму вось замянілася шведская кітайскай. Калі так вельмі сцісла, то вось у чым прычына. Цудоўны выбар. Цудоўная выбарка, я б сказаў. Была шведская ці іспанская, стала кітайская. Ну, кітайская, іспанская нібы таксама ёсць, але я не ведаю. Ці ёсць у настаўнікаў выгаранне? У цябе ніколі не з'яўлялася жаданне кінуць усё гэта? Безумоўна, ёсць. У выкладчыкаў выгаранне, напэўна, яшчэ больш, там, чым на іншых працах. Ось, я кідаў. Ось, я 2 гады не працаваў у універсітэце. Ось, таму было такое. Ось, толькі потым на другой працы я выгараў значна хутчэй і вярнуўся в універсітэт. Але, да. Слухай, а гэта ўсё ж больш адбываецца, які ўплыў большы? Таго, што адбываецца там з той жа бюракратыяй у такіх установах, ці гэта папросту само выкладанне, ось так можа паўплываць і табе там неяк надакучыла гэта ўсё? Не, што датычыцца там папяровай працы вось гэтай, яе не так шмат в універсітэце насамрэч, і калі ты працуеш там не першы год, то гэта настолькі не праблема. Ты там звыкаеш, што там журнал запоўніць, нейкі індывідуальны план, гэта ўсё вельмі проста. Так бывае такое, што часам трапляюцца вось класныя групы. І ты вось там увесь год просто вось займайся з нармальнымі студэнтамі, з такімі вось, которым цікава, которые працуюць. А часам бывае, там падберуцца такія просто групы, што думаеш, кашмар, ужо просто секунды адлічваеш, калі ж эта пара скончыцца, і прычым так ні адна, ні дзве, там усе групы такія. І гэта цяжка, таму што тады не зусім ўсё. Таму ёсць выгаранне, А як быць? Неяк ж трэба круціцца. Тут пішуць па-ісландску прыгажэй гучыць, чым па-шведску. Не будзем нікога крыўдзіць, напэўна. Я не знаю, я вельмі люблю вось гэты пераклад шведскамоўны. Я праз тое, што я у тым ліку натхніўся ім, калі першы раз пачытаў, і адна з прычынаў, чым я пачаў перакладаць увогуле. Таму вось мне падабаецца. Пытанне з чату. Я чула, што ў Расіі ёсць моцная школа перакладчыкаў са шведскай. Скажыце, калі ласка, а як у нас? Якая якасць перакладаў са шведскай на беларускую? Якасць перакладаў са шведскай мовы. Тут, не праблема гэта назовем, а тут асаблівасць перакладаў са шведскай мовы на беларускую ў тым, што ў асноўным гэта дзіцячая літаратура. Таму што асноўная маса, вось хто там у нас перакладае, па-моему, Надзея Кандрусевіч, па-моему, перакладае вельмі шмат, там Пэтсон, Фіндус Пэтсон, вось гэтыя ўсе рабяты. Хто там яшчэ? Алеся Башарымова, па-моему, перакладае. Яна займалася мумітролямі. Але па большай частцы гэта дзіцячая літаратура. І, кажам, калі б у нас была там нейкая такая вось вялізная колькасць перакладзеных там кніг і больш такой для дарослай аўдыторыі, тады, напэўна, было прасцей мне сказаць, вось як яно гучыць, таму што дзіцячыя кнігі патрабуюць адмысловага падыходу, і тады цяжка нешта так вось глобальна пра іх сказаць. Вось яны ёсць гэтыя пераклады, яны някепскія. Чаму? Я не ставіў перад сабой задачу вычытаць іх як перакладчык. Таму мне складана на гэтае пытанне адказаць. Праўду скажу. Я тут пакуль ішла размова, згадаў. У мяне, аказваецца, ёсць кніга, перакладзеная з ісландскай на беларускую. Гэта атамная база. Гэта 91-й год. Вось.
Круто. Цікава. Цікава. Я неяк не надаваў гэтаму увагі, вось пакуль мы з табой гэтую размову не пачалі. І, наколькі я памятаю, я на блошыным рынку яе набыў, я там папросту ўсё скупаў там па 3-5 рублёў, і вось мне дасталася такая прыгажосць. Ну, рарытэт, прям. Так. Ну, напэўна. Хаця, мне падаецца, там, можа, і тыраж насамрэч даволі немаленькі. Ну, ладно, тады перайдзем далей. У нас закончыўся блок пра скандынаўскія мовы. Мы працягнем адказваць на пытанні, бо я ведаю, што яны будуць. Яны не закончацца. Мне падаецца, мы 2 гадзіны тут будзем... Нашу родненькую. Нават калі б мы тут пра аўтамабілі размаўлялі, ўсё адно будуць задаваць пытанні пра ісландскую мову. Так, ну, адразу яшчэ пытанне. Вядома. З шведскай яшчэ Наталля... Ну, гэта не пытанне, а насамрэч з шведскай яшчэ Наталля, не ведаю, Паваляева перакладала, ад яе пераклад «Паехаць на поўнач, каб памерці». Не чытаў, шчыра скажу, не чытаў, нічога не магу пра гэта сказаць. Ну, ўсё. Уявім сабе, што пытанні пра мовы закончыліся. Паехалі на другі блок. Пераклады і літаратура. Колькі кніг ты пераклаў на беларускую мову? Тут складана адказаць нейкай канкрэтнай лічбай. Вось, буду апісальна, напэўна, расказваць. Выйшаў, па-першае, 4-томнік эдычны. Ось, Эдда песні пра багоў, Эдда песні пра герояў, Эдда Сноры Стурлусана і Эдда забытыя песні. Некаторыя кнігі сюды прыцягнуў, усё не цягнуў, канешне. Вось, напрыклад, напэўна, бачна, вось гэта Эдда Сноры Стурлусана. І песні пра багоў і Эдда Сноры Стурлусана займелі перавыданне, то бок другое выданне дапоўненае і выпраўленае. То бок, ну, ці 4, ці 6 тут будзем лічыць. Вось, далей. Што мяне тут таксама дробненькі я прынёс сюды. Вось, у мяне ёсць асобна выйшла штука, это сага пра Хервер і Хейдрыка. Вось, гэта вось асобна. Ёсць першы баладны том, вось сюды мне Маргарыта кажа пасунуць, вось, «Каханне, смерць, пачвары» называецца. Вось гэта, ўжо колькі там атрымліваецца, я ўжо збіўся, я гуманітарый. Вось, гэта па перакладах. Яшчэ нявыдадзеныя ёсць 2 кнігі, якія цалкам гатовыя. Вось, другі баладны том, «Каханне, смех, круцельства». Вось, ён цалкам зверстаны, і на тыдні я ўвогуле яшчэ і вокладку атрымаў, то бок там цалкам усё гатова. І зборнік сагаў, сагі ды пасмы называецца. Вось, і ёсць яшчэ неперакладная, вось такая вось вясёлая кніга «Ордэн Шэрай Макрыцы». Але гэта не пераклад. Ордэн Шэрай Макрыцы пра што? Гэта гумарыстычнае фэнтэзі. Ага. Вось. Там такія дзікія прыгоды, там часам трэшачок, часам там проста весялушкі. Таму гэта такая, это выключна гумарыстычная штука. А хто яго выдаў? Гэта выдаў Раман Цымбераў. А дзе можна цяпер набыць? Ці ўжо ўсё раскупілі? Гэта быў пробны наклад. Мы думалі зрабіць пробны, а потым дадрукаваць. Ну, зразумела, што цяпер дадрукаваць ужо не. Вось, і ўжо купіць, напэўна, не. Вось, засталося там літаральна, ось, там, можа, у мяне тут 23 асобнікі. Вось, свае. Ці плануеш ты паспрабаваць усё ж надрукаваць яшчэ? Ну, лічучы, што кніга так хораша разышлася і так някепска ўспрынялі чытачы, вось, магчыма, я не выключаю, таму што кніга класная атрымалася. Так, ну добра. Тут яшчэ пытанне ў нас. Вось спадар Яўген казаў, што бываюць складаныя групы студэнтаў. А якія цяжкасці з імі? Няма цікавасці да вучобы?
Так, цяпер вельмі мала ўвогуле заматываваных студэнтаў. Студэнтаў, которым хоць што-небудзь трэба, гэта адзінкі. Вось. Тых, хто хочуць вучыцца, гэта, я не ведаю, там 10 чалавек на універсітэт. Увогуле. У асноўным таму, што ва ўсіх мэтах гэта вось як-небудзь дасядзець гэтыя 4 гады і атрымаць корачку ў канцы. Ось таму так, матывацыі няма, калі няма матывацыі, можна хоць там, не ведаю, з бубнам плясаць перад імі, хоць што рабіць, ім не будзе цікава. Ось. Як там не старайся. Таму так, вось, гэта складаны груп студэнтаў. Слухай, такое пытанне, пакуль я згадаў. А ў цябе сярод студэнтаў ёсць людзі старэйшыя, напрыклад, за 30 год? Трапляюцца такія? Цяпер, напэўна, не. Было забаўна ў першы год маёй працы, таму што мне далі 3 групы завочнікаў, і я прыходжу, мне там колькі было на той момант, 23 гады, напэўна, там сядзяць такія дзядзькі, которых там з завода нейкага прыслалі, вось там нешта там рабіць ім там па 40, па 50, вось, і я ім выкладаю, у іх прымаў нават іспыт па нямецкай мове. Забаўна было. Яны не ведалі абсалютна нічога, я іх прасіў хаця б там да 10 палічыць па-нямецку, яны там з цяжкасцю там. Але было весела. Не, мне цікава, бо я хочу поступіць, і я вось думаю, я буду сярод тых, каму там па 18 год, дай Бог, калі. І наколькі гэта частая з'ява, бо я, калі вучыўся і сваю вышэйшую адукацыю атрымліваў, я памятаю, што, я не памятаю папросту такіх людзей, напэўна, яны былі, і, напэўна, у іх быў нейкі свой графік, як яны пасяшчалі гэта, наведвалі нашу установу, але мне папросту цікава, як яны сябе адчувалі ў гэтым атачэнні, асяроддзі. Няма такога. Прынамсі, вось у нас на спецыяльнасцях, там, на філалагічных, у нас звычайна все вось такія вось пубертачыкі там бегаюць. Цікава. Буду першапраходцам, значыцца. Напэўна. Вось, так, гэта я ўжо... Вось пытанне ў нас. Ці няма жадання перакласці ордэн на шведскую? Не, дакладна не. Я ўвогуле так трошки ад перакладу стаміўся, я цяпер таксама так паўзу раблю ў гэтай справе. Калі нехта захоча перакласці на шведскую, буду толькі за, калі хтосьці захоча перакласці там на польскую, на літоўскую, на ісландскую, звяртайцеся, дамовімся, думаю. Ну і яшчэ 2 паспеў. Слухай, у нас сёння стрым, ён лідер па пытаннях, папросту абсалютны, ён далёк ад... Страляюць і страляюць, давай, я вытрымаю. Не даюць выдохнуць крыху хаця б. Пытанне, а што вам не падабаецца перакладаць? А тут, улічваючы, што я перакладаю, я сам выбіраю, што перакладаць, таму мне падабаецца ўсё, што я перакладаю. Я ніколі не перакладаў штосьці пад замову. Вось, то бок мне сказалі, вось, Евген, давай-ка перакладзі вось гэта. Такога мне не было, таму у мяне свабода дзеянняў, я сам выбіраю тыя творы, тыя тэксты, которые мне хочацца, прадумываю канцэпцыю і працую з гэтым, що мне падабаецца. Ось, таму бывае, што нейкія творы ці там нейкія тэксты мне не ідуць. Там, вось мне там трэба трошки часу, але час праходзіць, я за іх ізноў там бяруся, і все нормально. Тады ад мяне ўжо пытанне, а чаму ты не перакладаеш пад замову? Цікава. Да мяне ніхто і не звяртаўся. Калісьці да мяне звярнуліся з прапановай перакласці, але штосьці такое... Цяпер такая мода, яна яшчэ не скончылася на всяческі неязычніцкія рэчы. І там вось нешта было такое
скандынаўства, гэта не люблю ўсё, мне гэта так не цікава, і я проста адмовіўся тады гэтым займацца, просто, я думаю, яно мне трэба, не трэба. Вось, таму, а такіх вось менавіта, каб да мяне прыйшлі і сказалі, вось нам трэба перакласці гэта, не было такого яшчэ. Ну, раз уж мы закранули гэтую тэму, неопаганства, неоязычніцтва, не ведаю, як каму лепей так і называйце. Я чуў пра тое, што ўся гэтая папулярызацыя, яна так актыўна пачалася недзе там у сярэдзіне ці нават напрыканцы 19 стагоддзя. І большая частка таго, што мы чуем сёння пра розныя, у тым ліку і на нашых тэрыторыях, але па большай частцы пра нешта, у нас людзі любяць рамантызаваць нешта такое скандынаўскае, паганскае. У мяне пытанне, гэта ўсё ж тое, што сапраўды было, ці гэта, большая частка фальклор такі нестаражытны даволі, то бок тое, што з'явілася акурат у 19 стагоддзі і папулярызавалася. То бок, наколькі сфармулюю, наколькі тая карціна, як сабе сучасныя людзі уяўляюць увесь той фальклор паганскі, скандынаўскі, наколькі яна адпаведна таму, што сапраўды было старажытна. Ці гэта ўсё навароб такі? Гэта настолькі абшырная тэма, што на яе можна размаўляць проста там не то што гадзінамі, тыднямі. Давай-ка так проста сцісленька некаторыя рэчы. Па-першае, я не гісторык, таму я пра гэта не асабліва магу расказваць. Вось. Тое, што тычыцца 19 стагоддзя, эпоха рамантызму, зразумелая справа, што там это ўсё рамантызавалі, выдумлялі, тады ж там з'явіліся рогі на шлемах у вікінгаў і ўсё астатняе, гэта ўсё такое. Як было насамрэч, а мы не ведаем, і ніхто не ведае. У нас няма пакуль што машыны часу, каб мы маглі туды перанесці і ўсё это паглядзець. Але ў нас ёсць тэксты, што тычыцца Скандынавіі. У нас ёсць Эда, пра которую ўжо сёння згадываў, якую я пераклаў. І, калі ласка, можна пачытаць, што ў нас там. І тое, што там гаворыцца, канешне, там, трэба гэта прапускаць праз, напэўна, вушы, мазгі гісторыкаў, якія таксама нешта там яшчэ капалі і суадносяць. Вось. Што тычыцца літаратуры, можна пачытаць у гэтых творах і даведацца з першакрыніцаў, што там было. Наколькі гэта рамантызуецца, мне здаецца, болей нават серыял «Вікінгі» паўплываў на сучаснае ўяўленне пра вось гэта вось усё, чым тое, што рамантыкі 19 стагоддзя рабілі. Вось, любыя там арты цяпер, якому сярэднестатыстычны вікінг абавязкова будзе з такой вось касой выгаленай, так, тут і гэтак далей накачаныя такія мужыкі, которые там ні з мацоўні не вылазяць, ні з барбершопа, хаця, так яны не выглядалі. Крацей, як там было, не ведае ніхто, і ніхто ніколі не даведаецца, а, скажем так, перабіраць на праўдзівасць рэканструкцыі, гэта, напэўна, не зусім правільная рэч. Потому што рэканструяваць можна як заўгодна. Это тое, як дыназаўраў рэканструявалі. Спачатку так яны выглядалі, як такія кракадзільчыкі, а цяпер аказваецца, што тыраназаўр рэкс гэта была такая вялізная сінічка з пёркамі. А потым аказваецца, што гэта яшчэ штось трэцяе. Таму лепей гэта ўсё пакінуць археолагам, гісторыкам, антраполагам, якія сур'ёзна гэтым займаюцца. Калі хочацца пачытаць, для гэта ёсць першакрыніцы. То бок, напрыклад, пра беларускае язычніцтва мы не ведаем абсалютна нічога. Гэта ўсё рэканструкцыі, і наколькі яны праўдзівыя, ніхто не ведае. Вось, у дачыненні да скандалаў, калі ласка, адкрываем Эду, чытаем па-беларуску пажадана і атрымліваем насалоду. І веды. Двойны профіль. А дзе яе можна набыць? А вось трэба было раней трошачкі так вось гэтым займацца, амаль ужо не засталося.
Вось штосьці я ведаю яшчэ ёсць па крамах белкнігі. Трэба паглядзець, па якіх гарадах яшчэ штосьці там ёсць. Вось, таму што большасць ужо разышлася абсалютна. Вось, будзе імпрэза у нас тут у Полацку ў суботу, вось я туды, напэўна, забяру ўжо апошнія асобнікі. Вось, што я тут выкапаў з нейкіх там, не ведаю, закуткоў. А так уже разышлася. Так, ну что, не отпускаюць мовы? Не адпускаюць мовы ісландская. Давай. Мы прадбачылі гэта. Не ісландская. Ну, трэба ўжо заўважыць. Смело, значит, тут каментар. Тут не пытанне. Смело спрабуйце на тых самых курсах SFI шведскую вучылі нават пенсіянеры, хаця гаворка пра курсы тут у Швецыі. Я так разумею, што чалавек жыве ў Швецыі, але я, шчыра кажучы, крыху згубіўся, да чаго датычна, да якой часткі нашай размовы. Гэта хутчэй за ўсё спадар Віталь, таму ён мне напіша потым, і мы з ім пагутарым пра гэта. Таму што я пакуль не адкажу. Таму мы з ім пазней абмяркуем. Так, вось у мяне пытанне пра валасы вікінгаў. Вось і прыехалі. Ці штосьці вядома пра гэта? Гэта таксама пытанне болей да гісторыкаў, але тое, што знаходзілі такія грабеньчыкі малюсенькія для таго, каб расчэсваць бараду, вось, і всякія упрыгожванні. Ну так, вядома такое, што там і вочкі сабе падфарбоўвалі, каб прыгожа было, і сачылі за сабой, гэта праўда. Што там за прычоскі, я не ведаю. У эдах людзі. Вось гэта паказвае, яна вельмі шмат чытала ў свой час пра балотных людзей, вось гэта, калі там прыносілі ахвяры, вось там захоўваюцца таксама прычоскі, вось, але што за прычоскі я не ведаю. У тэкстах я не асабліва сустракаў апісанні менавіта, як там што выглядала. Вось, але, ну, бароды насілі, дакладна. Вусы таксама, ўсё іх было. Ну што, тады вернемся да нашага сцэнара. Давай. Наконт перакладаў. Ці праўда, што прафесія перакладчыка патрабуе неймавернай уседлівасці? Безумоўна. А як у цябе з гэтым тады? Нормально, у мяне з уседлівасцю ўсё добра. Я вельмі такі спакойны, працалюбівы, напэўна, перакладчык. Вось, калі ў мяне было часу, я спакойна мог там на дзень 10 гадзін сядзець перакладаць. Калі ў гэта вось так занурыцца, з гэтага вылезці вельмі цяжка. Ты ўвесь час у гэтым сядзіш там, у цябе ўночы тады сніцца там нейкі радок, які там трэба паправіць. Вось, дзесьці там яшчэ стаіш на прыпынку, так шоўк цябе ў галаве, ёмаю, там ж трэба было вось не так, а так зрабіць. Тады занатоўваеш хутчэй там у тэлефоне нататку, каб паправіць. Так, трэба быць уседлівым, я такі. Слухай, я нават не ведаю, што мяне ў табе здзіўляе больш. Тое, што ты быў выкладчыкам ісландскай мовы, ці тое, што ты можаш 10 гадзін сядзець на адным месцы. Не, ну я ж падымаюся там, это ж не то, што 10 гадзін і там і не выходзіць. Мне трэба ж там, ну, і прыбіральню збегаць, там і паесці, і гарбатку папіць. Але ж ты вяртаешся. Нікуды не хадзіў. Я вяртаюся, канешне. Я не збегаю ад працы. Не, мне сабе складана ўявіць такое. Але, ну, гэта розныя рытмы, вядома, але, ну, цікава. Мне казалі, я калісь, ну, так задумваўся, чаму б не, напрыклад, узяць і нешта з рускай мовы перакласці на беларускую, але не памятаю, мне падаецца, што мяне хапіла хвілін на 40 ці 50. 40-50 хвілінаў, гэта, ведаеш, так разагрэвачка для перакладчыка. Ты так толькі яшчэ збіраешся з думкамі, а ўжо потым наступныя 9 гадзін ты працуеш.
Так, так. Але мне падаецца, ці скажы, што я няслушна там нешта кажу, што гэта яшчэ вельмі залежыць ад тэксту. То бок, наколькі табе цікавы гэты тэкст. І калі не цікавы, яно можа ператварыцца ў пакуты папросту ўсё. Ну, і зноў жа, я не працаваў з тэкстамі, которые мне вось не падабаюцца, таму мне заўжды было. Мне не вельмі пайшлі, не адразу пайшлі песні пра герояў. Шчыра скажу, вось, і не тое, што мне там вось там цяжка вось ці што, а просто таму, што я ведаю гэтую гісторыю, я ведаю, што там будзе, і там няма такога вось для сябе нейкага адкрыцця. Але, ну, нейкі час прайшоў, я вярнуўся да гэтага тома і дабіў яго, і нармальна. Ці сутыкаўся ты з негатыўнымі адзнакамі ці крытыкай сваіх перакладаў, асабліва з боку чытачоў? І калі так, раскажы прыклады і сваё, магчыма, стаўленне да гэтага. Тут штука ў тым, што я не асабліва шмат водгукаў атрымаў на свае пераклады. Вось гэта і сумненька, шчыра скажу, таму што калі займаюся гэтым, я ўжо калі пачаў, у канцы 19-го года. Вось, ну, ужо, ух ты, болей за 6 гадоў атрымліваецца. Вось, а водгукаў было не шмат. Я так разумею, што ціхенька пачыталі ўсе і прамаўчалі, водгукі не вельмі любяць увогуле пісаць. Вось, але тыя нешматлікія водгукі, якія былі, яны былі станоўчыя. Ось я вось такого, каб хтось сказаў: «А, які адстой, фу, там спаліць адразу, там ўсё там, не ведаю, парваць і там на напаўняльнік кату Эду». Не, такога не было. Каб такого вось прям негатыву не. Ну, таму што і было няшмат. Вось калі б іх было болей, ну, напэўна, ты штосьці там вычытаў бы. Слухай, все, я буду просить тебе дослать нам асобнік, каб мы прачыталі і нешта напісалі пра гэта. Я не абяцаю, кепска, што все напісалі нарэшце. Я не абяцаю, але мы майстры напісаць розныя. Там не абавязкова станоўчае, бо не можа быць такога, што ты прачытаў нейкі твор, і ў цябе вось толькі станоўчыя нейкія асацыяцыі. Я не веру, мне падаецца, што гэта папросту ўсё імкнецца ў нейкі бок у залежнасці ад таго, як чалавек ставіцца. А написать можно много что. Да? Той же самый критык, ну, як профессия, это все ж больше про целый спектр эмоций и адчуванняў, а не попросту «Ой, мне спадабалася». Все, на гэтым мы закончили. Вось. І мне падаецца, што табе, як аўтару, таксама было б цікава атрымаць менавіта рэцэнзію, а не... Вядома. Вось, так што, калі ў цябе ёсць нешта лішняе ляжыць і просто пыліцца, можаш нам ці прывесці, мы будзем радыя асабіста пабачыцца, ці можаш адправіць, і мы напішам нешта ад імя цудоўні, мы прачытаем, ну, і я прачытаю, і Андрэй прачытае, вось, і паспрабуем скласці, і нават, магчыма, запішам відэа пра гэта. Ну, супер, думаю, дамовімся на гэты конт. Вось, так што такая ў мяне да цябе прапанова, раз з негатыўнымі адзнакамі крытыкаю табе неяк не склалася. Дамовіліся. Все зробім. Наколькі сёння запатрабавана прафесія перакладчыка кніг, і ці можна пражыць на заробкі з перакладаў, як ты думаеш? Ну, я не думаю, я ведаю, што не. Ось, а наконт таго, ці можна пражыць за гэта, вось. Прафесія перакладчыка запатрабаваная, перакладаецца, калі паглядзець на беларускую мову, вельмі шмат усякай літаратуры для розных узроставых груп, з розных моваў, абсалютна розных жанраў, і гэта крута. Таму што было там, не ведаю, гадоў 15 таму, і што цяпер, ну, гэта непараўнальныя нейкія рэчы. Вось. Адзінае, што, ну, напэўна, калі ты супрацоўнічаеш з нейкім выдавецтвам і атрымліваеш замовы вось пастаянна, ну, напэўна, там на гэтым нешта можна зрабіць. Калі ты робіш гэта сам, то не.
тут ты не заробіш. Вось, таму гэта для мяне пераклад гэта хутчэй такое хобі. Вось, прычым такое, за якое я пакуль яшчэ ні капейкі не зарабіў. Хобі. Вось. Літаральна? Да так. Я яшчэ я не зарабіў Толькі траціў. за пераклад. Ну, так. Ага, ну то бок не акупіў. Не, у нуль я яшчэ не выйшаў. Тут табе пішуць, ты зноўку згубіў, пераклады цудоўныя, я б усёй краіны чытала, я цаню вашу апантанасць, так прачытаць, перакласці, удакладніць без душнаты. О, клас. Дзякуй, прыемна. Станоўчы водгук. Карыстаючыся выпадкам, гэта ўжо іншы глядач піша, карыстаючыся выпадкам, шчыра падзякую за вашу працу. Я пакуль што паспела прачытаць толькі ваш зборнічак перакладаў балад кахання, смерці пачвары, вельмі мне спадабалася. Супер, дзякуй вялікі. Я стараўся, таксама вельмі люблю гэты зборнік. Ось, другі том, ён яшчэ круцейшы, шчыра скажу. Наступны водгук. Ужо пытанне, не водгук, ужо можна адказаць. Ці няма ў госця планаў па супрацоўцы з дзеячамі іншых плыняў, тэатрам ці кіно? Ордэн паставіць на сцэне? Ордэн на сцэне. Я ўвогуле за любы дзвіж абсалютна. Вось, калі хтосьці захоча паставіць ордэн шчырай макрыцы, я толькі за. Калі хтосьці захоча у выглядзе мультфільма гэта ўсё прадставіць, таму што такая гісторыя вельмі мультыплікацыйная, я толькі за, канешне. Пакуль прапановаў няма, але я іх ахвотна прымаю. А у іншых краінах не здымалі? Не. Пакуль што не, я пагадзіўся б. Вось там Netflix, калі хто ёсць там прадстаўнік Netflix, каго там яшчэ. Усіх вось гэтых ребят, давайте звяртайцеся, я з задавальненнем прадам правы на экранізацыю. Netflix, вы зразумелі, што рабіць і куды звяртацца. Ці няма ў госць... Не, гэта я ўжо чытаў, і наступны каментар. І дужа рада была пачуць, што ў вас гатовы да друку зборнічак балладаў. Так, і цяпер каментар да цудоўні. У мяне ёсць 3 кнігі перакладаў спадара Яўгена. Я магу вам іх пазычыць і даслаць для азнакамлення. Слухайце, напішыце, мы дамовімся, я думаю, так, гэта будзе цікава, мы будзем рабіць, я так падзялюсь крыху. Мы плануем, у нас, на жаль, няма часу, і тыя, хто нас часта глядзяць, яны ведаюць пра гэта, што ў нас пакуль на цудоўні ёсць толькі я, хто займаецца кантэнтам непасрэдна, то бок нешта здымае ці ладзіць вось такія трансляцыі. Але недзе з чэрвеня мы актыўна пачнем гэтым займацца і здымаць відэа. І ў нас вельмі шмат такіх напалеонаўскіх планаў. І у тым ліку будуць агляды на літаратуру. Гэта будуць відэаагляды. То бок паўнавартасныя такія для Ютубу. Будзе сядзець ці спадар Нортан, ці я, і мы будзем размаўляць пра кнігі, якія толькі што прачыталі, і гэта будуць беларускія пераклады. Вось, і спадзяемся на ваши прагляды. Клас, так што чакайце. Буду чакаць. Мы будзем вельмі радыя, калі вы нам дапаможаце з матэрыялам пад гэтыя агляды. Вельмі ўдзячныя будзем. Вось. Ну, пакуль у нас тут... пішуць толькі не Netflix. Все, Netflix, тады не пішыце. Все. Не, я не адмоўлюся. Прычым возьму нядорага. Па сцэнах. Значит, на твой погляд,
папулярнасць беларускіх перакладаў кніг сёння расце ці хутчэй не? Ты таксама крыху кранаўся гэтай тэмы, але папросту хочацца неяк разгарнуць. Вось у мяне ёсць адчуванне, я адразу скажу, што расце. Але мне падаецца, што я такі аптыміст у гэтай тэме, і мне папросту хочацца, каб так было. Магчыма, ты нешта, нечым падзеліся такім, што вось, а я вось бачу, што расце, скажаш. Не, дакладна расце, гэта ж праўда. Я давай раскажу пра тую сферу, напэўна, у якой я так плаваю трошкі. Гэта старажытная літаратура, усё, што з гэтым звязана. Вось, у нас тых самых гадоў 15 таму не было, напэўна, на беларускую мову не перакладзена амаль нічога. То бок мы мусілі, я ў тым ліку выкладаю яшчэ міфалогію, раманы германскіх народаў, яшчэ не сказаў. Вось, і было такое, што глядзіш, а па-беларуску прачытаць і няма чаго ўвогуле. Там сярэднявечная літаратура ангельская, нічога. Вось, і толькі там з'явіўся ў свой час быў пераклад Вульфа. Вось, і ці было яшчэ штосьці? Не. Вось, калі цяпер паглядзець, што ў нас ёсць? Вось у нас ёсць Вульф, у нас ёсць там зборнікі стараангельскай паэзіі, у нас перакладзены Сэр Гавейн «Зялёны рыцар», у нас ёсць поўны пераклад Эды ў 4 тамах, ёсць сагі, балады, ўсё гэта. Паглядзець, што там Лявон Баршэўскі перакладае таксама процьму всякай всячыны. У нас ужо не так усё кепска, як было, і зноў жа скажу, там гадоў 15 таму. Таму, безумоўна, калі гэта перакладаецца, і яно прадаецца, яно не залёжваецца дзесьці там на складах, хай яно друкуецца там не накладамі там у 10 000, а якім там нават там 400 там, ці 300, гэта цяпер нармальны наклад і раскупаюць, і значыцца, людзям гэта трэба. Ось, таму што перыядычна і мне пішуць проста або асабіста, там Евген, а дзе ўзяць там сагу пра Хэрвера Хейдерка, нідзе не знайшлі, ці можна дзесьці. Значыцца, гэта цікава, значыцца, гэта трэба. Тут можна нават крыху пагутарыць пра гэта. Вось глядзі, я паглядзеў пра атамную базу. Гэта раман, які быў перакладзены з ісландскай. Я нагадаю тым, хто не глядзеў нас раней. У мяне ёсць дома такая кніга. Я пра яе згадаў падчас стрыму, як мы яго сталі ладзіць і размаўляць пра ісландскую мову. Вось. І тут я бачу тыраж 5700 экземпляраў. Хорошы тыраж. Так, хорошы, і 91 год. І вось я сабе цяперака уявіць такі тыраж не магу. Не, так яго і быць не можа цяпер. Не. Так, і адсюль і складаецца гэтае ўражанне, што раней, значыцца, па 5, па 10 друкавалі, а цяпер 500, 1000, дай бог, все. І больш няма. Гэта вялікі 500 асобнікаў, гэта цяпер вялікі наклад. 1000 гэта такі прям вельмі зайздросны. Таму, напрыклад, тыя самыя Эды, яны друкаваліся накладам 300 асобнікаў. І тут адсюль і складаецца гэтае ўражанне, што быццам яно ўжо не так запатрабавана, раз так мала друкуюць. Ці гэта не так? Глядзі, ці стаялі чэргі па вось гэты вось асобнік, который друкаваўся накладам 5700? Гэта цікавае пытанне, бо гэта, я ніколі не чуў пра гэты раман. То бок, напэўна, калі чалавек там неяк апантаны Ісландыяй і літаратурай, і ці, наколькі я разумею, Хаўдар Лакснес, я магу памыляцца ў прачытанні, наколькі я разумею, яна лаўрэат Нобелеўскай прэміі па літаратуры. Таксама магу памыляцца, але я недзе гэта чуў. І, напэўна, дзякуючы гэтаму факту, ці нейкім яшчэ прэміям, яна сапраўды стала сусветнай літаратурай. І вось адсюль узнікла жаданне яе перакласці.
ці яго, ці яе. Ці адсюль, ці гэта... Ну, глядзі, гэта ж магло быць увогуле якая-нибудь там праект супрацы якого-нибудь там ісландскага консульства, напрыклад. Атрымалі фінансаванне, выдалі такім накладам. Вось. Цяпер вельмі шмат залежыць ад фінансаў. Ось, таму што надрукаваць там 3000 асобнікаў гэта велізарныя грошы. І надрукаваць можна, а колькі яно потым будзе ляжаць дзесьці там на паліцах, на складах. Цяпер значна прасцей выдаць наклад там 250-350 асобнікаў, каб яны за год разышліся, а потым пры неабходнасці дадрукаваць яшчэ. Проста цяпер трошки так, ведаеш, хутчэй усе гэта ідзе, і грошы павінны ўвесь час працаваць, калі гэта кніжная справа. То бок надрукавалі, прадалі, атрымалі нейкія там грошыкі за гэта, друкуем наступнае. Ось. А не тое, што а дзе гэта ўсё захоўваць цяпер? Ось. Як гэта ўсё распаўсюджваць? Таму... Так, знайшоў я пацверджанне таму, што сапраўды лаўрэат Нобелеўскай прэміі ён і гэты раман. Так што з гэтым все добра, там не памыліўся я. Вось. А хто гэта, мужчына ці жанчына, я, шчыра кажучы, мне нічога не кажа імя. Хаўдар, напэўна, ён, так? Ну, хутчэй за ўсё, калі эрка на канцы, хутчэй за ўсё ён. Вось. Я яшчэ не чытаў, я абяцаю гэта прачытаць. Раз ужо зладзілі стрым і размаўлялі пра ісландскую мову, так давядзецца прачытаць. Вось. То бок ты лічыш, што хутчэй усё добра з гэтым, то бок яно хутчэй усё наперад і развіваецца. Яно лепей, чым глядзі, яно лепей, чым было. Я не буду параўноўваць з 91-м годам, гэта зусім іншыя мовы тады былі. Вось. Але цікавасць, безумоўна, ёсць, і беларускамоўныя пераклады актыўна купляюць. Гэта праўда. Вось. Мне здаецца, калі там што-небудзь такое з'яўляецца, яно па-беларуску, гэта прыцягне увагу. Калі хто-небудзь, напрыклад, перакладзе там песню пра нібелунгаў са старанямецкай, я ўпэўнены, што цікавасць будзе да гэтага. Слухай, увогуле, дзе можна набыць твае пераклады цяпер? То бок мы так пакрысе паразмаўлялі пра розных але ці ёсць нешта засталося, куды схадзіць, дзе набыць? Можна схадзіць у Менскую акадэмкнігу і спытацца, ці ёсць там мае кнігі, таму што нядаўна яшчэ былі, цяпер я не ведаю, што з імі. Вось, штосьці ёсць зараз скажу, што. Па белкнізе трэба проста прабіць, штосьці яшчэ там нешта мусіць застацца і паглядзець на розных інтэрнэт-пляцоўках, інтэрнэт-крамах. Вось, я думаю, што яшчэ там энную колькасць асобнікаў эдаў дакладна можна набыць. Вось. Хто ў Полацку ці Новаполацку, калі ласка, ў суботу прыходзьце, там можна будзе штосьці прыдбаць цікавенькае. Але гэта ўжо апошняе самае вось тое, што вось болей няма. Слухай, а вы ладзіце такія імпрэзы, наколькі я разумею, з Маргарытай разам вы праводзіце нешта. Так. А што гэта, раскажы? Папросту, каб разумець, а што там адбываецца. Аднойчы, я памятаю, я Маргарыце напісаў сваё ўяўленне гэтага мерапрыемства, як мае выглядаць сустрэча пісьменнікаў. Але яно такое на пачатку 20-го стагоддзя, вось адтуль я чытаў, як яны там сустракаліся і як у іх там было весела. Наколькі я разумею, сёння ўжо не так. Залежыць ад таго, што гэта за мерапрыемства, таму што мы з Маргарытай ладзілі месяц таму, напэўна, правда? Каля месяца таму мы ладзілі ў Менскую музею Богдановича, але гэта былі прэзентацыі. Кніжная прэзентацыя гэта адно, у гэтую суботу будзе не зусім кніжная прэзентацыя, будзе
такая размова, я не хочу называть гэта лекцыяй, потому что лекцыя гэта прадугледжвае, што я вось буду стаяць нешта там вось вішчаць у аўдыторыю, а все будуць слухаць там. Не, это такая будзе хутчэй размова, якая будзе перамяжацца рознымі інтэрактывамі, жартушкамі пра скальдычную паэзію і пра Полацк у старажытнаскандынаўскіх крыніцах. То бок гэта такая полацка-скальдычна-скандынаўская сустрэча, напэўна, так я назову. А ці будзе запіс? Запісы не, таму што гэта ў музеі, ось, гэта проста такая, напэўна, літаратурная гасцёўня, ці як яны там называюць, таму запісу не будзе, гэта такое ужывую сустрэча, проста ось. У Полацку вельмі даўно не выступалі, а ось вырашылі вярнуцца на сцэну. Текс. Ну, нам тут ты крыху прападаў, але ну наколькі я зразумеў, все паспела прагаварыцца. Ой, добра. Казаў. Ты пастанавіў перакласці кнігу. Ну, раптам. Бац, упала цяпер. Што ты робіш па кроках? Як доўга у сярэднім і хто табе дапамагае ў гэтай справе? Вельмі шмат чаго залежыць ад таго, што гэта за кніга ўвогуле. Таму што, умоўна кажучы, перакласці сагу і скласці зборнік баладаў гэта абсалютна дзве розныя працы і абсалютна розныя рэчы. Давай я раскажу пра новыя кнігі, напэўна, я іх так трошкі прарэкламую, раскажу, як я з імі працаваў. Гэта, напэўна, будзе цікавей. Ось. Баладны зборнік, гэта другі баладны зборнік. Я ўжо казаў, ён называецца «Каханне, смех, круцельства», і гэта зборнік гумарыстычных баладаў. Вось, там толькі гумар, всякае такое вясёленькае, вось, і ніякай вось этой сумнай ўсёй гэтай гісторыі, которая была ў першым зборніку. Таму перш за ўсё трэба прадумаць канцэпцыю, таму што калі гэта зборнік, значыць, трэба сабраць невыпадковыя творы, а тыя, которые будуць ось падпарадкаваныя той ідэі, якую я хачу туды ўкласці. Ось. Мая ідэя працягваецца як і пасля першага зборніку. Гэта пераклады з 6 моваў. У першым было пераклады з 6 моваў, у другім таксама пераклад 6 моваў, і максімальна такая адрозная тэматыка. Таму што балады маюць такую тэндэнцыю вельмі многія мець адзін той жа сюжэт гумарыстычны, але там трошкі нейкі дробязі мяняюцца, і вось трэба з усяго гэтага мноства выбраць штосьці унікальнае, штосьці такое, што не будзе паўтарацца, і што, ну, для чытачоў будзе цікавым. Вось, таму этап вельмі важны, гэта корпанне бясконцае у баладных архівах, у рознай там літаратуры, і гэта займае вельмі шмат часу, больш, чым перакласці гэта ўсё. Вось, калі я знайшоў тыя творы, которые я лічу, вось яны вось вартыя, вось трошкі болей за патрэбную колькасць, таму што штосьці там адкінецца ў нейкі момант, вось, тады непасрэдна пераклад. Ось, там ужо як пойдзе, гэта паэзія там па-свойму перакладаецца. Вось, штосьці ідзе, штосьці не ідзе, вяртаешся тады назад. Вось, калі нібыта пераклаў, абавязкова аддаю гэта ўсё Маргарыце пачытаць. Маргарыта мой бессменны рэдактар, карэктар, яна ўсё гэта вычытвае. Вось, і там мне раіць, што трэба паправіць, што не так, дзе там ёй не спадабалася, дзе, наадварот, ёй вельмі спадабалася. Вось, і пасля гэтых увагаў я вось перапісваю, перарабляю тыя моманты, якія вось мне вось параена было перарабіць. Калі гэта ўсё гатова, тады тэксты адлёжваюцца нейкі час, пажадана там якім-нибудь месяц, каб яны паляжалі. У гэты час проста пачытаць проста іншыя кнігі, займацца левымі справамі, потым вярнуцца, яшчэ раз паглядзець, упэўніцца, што там усё добра, ці там недзе вось, вось тут мне нешта вось не вельмі падабаецца. Потым я яшчэ абавязкова паказваю маме ось тэксты ось Людміле Яковлевне. Яна у мяне
умее знайсці адрукоўкі. Прям вось это такі майстар, я вось я не ведаю. Вось колькі б разоў я не чытаў, яна ўсё адно потым знойдзе. Вось яна мне таксама пакажа. Потым, калі гэта ўсё ёсць, гэта прадумванне, афармленне. Потому что амаль все книги, которые выдавались, мы сами продумывали оформление, это верстка, иллюстрации и так далее. У нас есть команда, которая так сколотилась вокруг моих книг Маргарыты. Вот, тому звертаемся до Тетяны Тамиловой цудоўнай, яна у нас займаецца версткой. Вот, яна гэтым тады займаецца ўсім. З ілюстрацыямі, ну, гледзячы, якія мы хочам ілюстрацыі, у нас таксама ёсць мастакі знаёмыя, вось, якія тады адгукаюцца і нам дапамагаюць. Ну, і ўсё, і потым, па сутнасці, гатовая кніга, якую можна аддаць у выдавецтва і проста там ледзьве не наступны дзень друкаваць. Вось. Калі гэта не зборнік, а, моўна кажучы, нейкая там, ну, сага, напрыклад, хаця мне заўжды пачынаю там з аднаго, потым туды чапляецца яшчэ. Я вось спачатку думаў, што перакладу толькі сагу пра вёльсунгаў, і вось гэта трэба будзе выдаць. Ну, у выніку мне разраслося да 4 твораў гэты зборнік, там і яшчэ дадатак, ну, карці, як заўжды. У 2 ці ў 3 разы стала больше. Ну, там перакладаецца трошкі інакш, там, кажам, калі балады, гэта ўсё я перакладаю там на паперцы, вось, таму што гэта паэзія, мне так прасцей. Вось, там проза, па большай частцы, там я выкарыстоўваю пэўныя сродкі, там, кат-інструменты, вось, которые мне дапамагаюць проста не перадрукоўваць бясконцы тэкст. Вось. Але так, этапы тыя ж самыя, потым і вычытка, і карэктура, вёрстка, ўсё тое самае. Слухай, ці слушна я разумею, што балады гэта часта вершы-песні такія, то бок яны маюць рыфмы у тым ліку? Балады маюць рыфмы, гэта такія невялічкія гісторыі, апавядальныя, але ў вершаванай форме, так, і іх у свой час спявалі, і пад іх яшчэ і танчылі. Таму гэта там класны жанр такі. Чыста тэхнічнае пытанне. Вось глядзі, ёсць задача перакласці гэтыя верша-песні. Ці вершы папросту, да? Ты садзішся. І я папросту мінулым стрымам, ты наўрад ці яго глядзеў, але калі глядзеў, мог там такую спрэчку, у нас была спрэчка паміж госцем і мной наконт таго, ці можна карыстацца генератарам рыфм. Бо для мяне, ну, як на мой погляд, гэта цікавы інструмент. Ён паказвае табе папросту ўсе словы з такім канчаткам, які табе патрэбны. То бок, для мяне гэта ўспрымаецца быццам як карыстацца слоўнікам. І мы ведаем пра тое, што і пісьменнікі часта, асабліва там на пачатку 20-го стагоддзя, пісьменнікі, які карысталіся беларускай мовай, яны глядзелі ў слоўнік, бо увесь лексічны запас трымаць у галаве было папросту немагчыма. Тады было немагчыма, так і цяпер немагчыма гэта рабіць. Вось. Але ў людзей быццам узнікае такое меркаванне, што не, ну гэта быццам ты шаі карыстаешся. То бок гэта нешта падобнае, гэта рэчы недзе побач стаяць. А як ты ставіся? Ось ты карыстаешся такім інструментам? Я не карыстаўся, але не бачу ў гэтым нічога кепска, калі хтосьці карыстаецца. Я болей за тое скажу, я не бачу нічога кепска, калі хтосьці карыстаецца штучным інтэлектам. Для таго, каб перакладаць, калі гэта выкарыстоўваецца выключна як інструмент. Вось, калі, скажем, штучным інтэлектам замяняюць свае мазгі, вось тады гэта кепска. Вось, а калі... Так, дзякуй, вялікі, зараз трошкі мне тут. Вось, а калі гэтым карыстацца, як ты кажаш, як слоўнікам, вось, і гэта як частка тваёй працы, якая табе у чымсьці дапаможа, чаму не? Ну, у цяперашнім свеце ад гэтага абстрагавацца і так адмяжоўвацца, ну гэта проста дурасць, мне здаецца. Калі ёсць нейкі такі дапаможнік, я лічу, што ім можна карыстацца. Галоўнае карыстацца з розумам, ну як і з усім. Можна карыстацца Google Translate.
Вось. Калі гэта дапаможа табе не перадрукоўваць, умоўна кажучы, вялізную колькасць тэксту, ён зробіць для цябе балванку, а ты потым яе падкарэктуй, падправ, там штосьці замяні, і ўсё. Гэта эканоміць час, а час гэта вельмі дарагі рэсурс. Тады другая частка майго пытання наконт вершаў і песень. Ты ж твая задача як перакладчыка яшчэ і захаваць гэтай рыфмы. Не захаваць рыфмы, але зрабіць свае рыфмы. Моя задача як перакладчыка захаваць рытм, вось, каб, умоўна кажучы, можна было праспяваць тую ці іншую баладу пад тую арыгінальную мелодыю, на якой яна існавала ў свой час. Вось, а рыфмы, безумоўна, падбіраць ужо свае беларускія. Яны не ўплываюць на рытм ніяк. І, слухай, вось у параўнанні, напрыклад, табе трэба прозу перакласці. І, уявім сабе, што па колькасці знакаў мы бяром прозу, ідэнтычную па колькасці знакаў з верша песні. І там 1000 знакаў. Верша песні, магчым, відавочнае пытанне, але гэта складанейшае за прозу, так? Ці я памыляюся? Гэта складаней. Прасцей, безумоўна, перакладаць этычную паэзію, таму што там няма рыфмы. Вось, гэта, безумоўна, там, умоўна кажучы, назовем гэта верлібрам, канешне, мне б скальды пабілі б там палкамі, калі б я так сказаў. Вось, але рыфмы там няма, там ёсць рытміка, якую трэба захоўваць. Але ўсё адно гэта, безумоўна, прасцей, чым падбіраць небанальныя рыфмы, таму што можна, безумоўна, зрабіць рыфмы ўсе дзеяслоўныя. Гэта будзе непрыгожа. Вось, таму трэба там выкручвацца трошкі болей. Хаця, трэба сказаць, што ў арыгінальных баладных тэкстах рыфмы, максімальна простыя. Вось, і там, умоўна кажучы, рыфма там «мой, твой» — это «во», чётка, клас, якая рыфма. Вось, толькі там на сваіх мовах там гэта «дин, мін», «син, тин» і так далей. Дзякуй за пытанне, за адказ на пытанне. Мне было шчыра цікава, як гэта ўсё робіцца, бо мне цікава перакладаць вершы, я скажу. Я часам сяджу, я потым нікуды гэта не адпраўляю і нідзе не публікую, але папросту як такая задачка для свайго мозга. Дарэмна. Ты лепей пакажы каму-небудзь, таму што, калі яны там ляжаць, яны там так і лежацца. Вось, у свой час у мяне таксама балады ляжалі проста так, пакуль Маргарыта не заўважыла і не прапанавала надрукаваць, а гэта перарасло ў энную колькасць кніг у выніку. Падумаю пра гэта. Дзякуй. І пачытаем усё ж чат, даўно не чыталі. Пишуць тут у асноўным каментары. Так, і па-расійску ж тыражы зараз на 5000 асобнікаў, а не 50, як у савецкія часы. Гэта вось да той нашай размовы пра колькасць асобнікаў. Эда Сноры, Стурусана, выбачайце, у перакладзе спадара Яўгена ёсць у краме кніжная шафа. Вось, тут гэтай інфармацыяй дзеліцца з намі. Здорово. Хачу яшчэ пра вашы пераклады баладаў, яны так цудоўна па-беларуску гучаць, як родныя. Дзякуй, прыемна, я стараўся. Але, що скажу, другі том яшчэ лепшы. Калі каму падабаецца першы, другі вы там проста самлеце ад асалоды. А тут цікавае пытанне ёсць. Ці заўжды ідзе выпраўленне таго, што параіла спадарня Маргарыта? Ці бываюць выпадкі, калі вы пакідаеце свой варыянт? Тут, скажем, напэўна, у 99% выпадкаў я прыслухоўваюся, мяняю. У тым адсотку адным, які застаецца, я таксама прыслухоўваюся, але часам бывае так, што мы глядзім тады разам, а што ж там было ў арыгінале, я тлумачу.
Маргарыце, чаму я вось тут пакінуў бы вось лепей вось так, вось, і тады яна кажа, а супер, я тады здымаю вось гэтую вось правачку, вось, і ўсё. Але ў асноўным я безумоўна прыслухоўваюся, таму што Маргарыта прафесійны рэдактар, яна вельмі шмат працавала у часопісе «Маладосць» менавіта на пасадзе рэдактара, і яна вельмі так трапна знаходзіць тыя моманты, которые трэба паправіць, і я, можа, там спачатку нешта мог там думаць, ну я ж нібыта хораша пераклаў, цяпер думаю, все цудоўна, прымаю, канешне, так, усё супер, таму што, ну, кепска дакладна не параіць, і горш тэкст, ну, дакладна не зробіць. Таму так, адказ я прымаю, ўсё. Тут яшчэ пытанне стрэсу, але мне забаранілі казаць, ад каго гэта пытанне, таму я не магу. Якая кніжка з выдадзеных самая любімая і чаму? Гэта, улічваючы колькі сіл і ўвогуле і нерваў, і здароўя ўкладзена, то ўсё, я, безумоўна, люблю ўсе кнігі, которые выдадзеныя. Напэўна, на сённяшні дзень, таму што ўсё мяняецца, вось, з выдадзеных гэта нават не перакладная, але я, праўда, я вельмі люблю гэту кнігу, вось, і як яна выглядае вось, у афармленні і па змесце. Вось, і па шчырасці я лічу, што, напэўна, самыя мае вось у прафесійным такім плане вось удалыя кнігі гэта тыя, которые яшчэ не выйшлі, гэта другі том баладаў і зборнік пасмаў і сагаў. Таму што, ну, яны прям афігенныя, я вось сам вось фанацею таго, што мне атрымалася, таму што там прям, ну, круто. Вось, таму вось атрымалася, што любімая кніга это не перакладная, і тыя, якія яшчэ не выйшлі, скажем так. Ну, я табе скажу, што большую частку гэтых кніг папросту нельга набыць. Вось самая вялікая праблема. Ну, мне здаецца, калі так задацца мэтай, напэўна, яшчэ можна. Сабраць, можа, увесь набор там і эдаў, і ўсё. Ну, да нядаўняга часу у кадым кнізе былі ўсе. Я не ведаю, дзе яны падзеліся, можна схадзіць, спытацца, праўда. Пытанне з чату. У мяне яшчэ з'явілася такое пытанне. Ці ёсць у нас у беларускай гісторыі свае балады? Ці такой традыцыі не існавала? Магчыма, ты ведаеш. Безумоўна. Ну, глядзіце, я не фалькларыст, таму я буду адказваць выключна са сваёй пазіцыі такой вельмі аматарскай і недасведчанай. Проста справа ў тым, што беларускія народныя песні гэта ж ёсць балады. Балада гэта песня. Тэрмін балада пачаў выкарыстоўвацца актыўна толькі ў 19 стагоддзі, а для большасці часткі, там, не ведаю, еўрапейскіх культураў гэта ўвогуле 20 стагоддзя. То бок там тыя самыя скандынаўскія, яны ніколі не называліся там балады, называліся вісер ці вісур. Вось, там квайзі, напрыклад, ісландскія. Гэта проста песні ўсё перакладаецца. Таму, калі хто цікавіцца, цудоўны зборнік «Беларуская народная творчасць» называецца, БНТ, цэлая серыя. Ёсць старая серыя, ёсць новая, по-моему, так, Маргарыта, так? Ёсць старая. Вось, і там ёсць двухтомнік «Беларускія народныя балады». Дакладна можна гэта знайсці у PDF-цы. Вось, я ў свой час пампаваў сабе, чытаў всякае адтуль. Мне гэта трэба было для дысертацыі. Таму гэта адназначна ёсць і ў вялізнай колькасці. Як вы ставіцеся, калі беларускія кнігі скануюць? Вядома, як пірацкі стан. І я, шчыра кажучы, нават не ведаў пра такую практыку. Ёсць такая практыка. Скажем так, я да гэтага стаўлюся неадназначна. Вось, я, безумоўна, не магу сказаць, што я ўхваляю такое. Як па мне, напэўна, сканаваць кнігі і выкладаць вось гэтай пірацкай версіі можна, напрыклад, ну, хаця б там па прашэсці гадоў 10 пасля таго, як кніга выйшла. Калі гэта робіцца ледзьве там не праз некалькі месяцаў, гэта трошкі такое непавага да перакладчыка ці аўтара гэтай кнігі. Таму што
сесці перад сканерам і адсканаваць кнігу і выкласці, гэта значна прасцей і хутчэй і вымагае значна меней інтэлектуальных высілкаў, чым, умоўна кажучы, перакласці песні пра багоў са старажытна-ісландскай. І потым гэта ўсё аформіць і выдаць. Таму, ну, скажам, займаюцца гэтым, ну ладна, але, сказаць, малайцы якія, не, я так не скажу. Тады ад мяне пытанне. А вось ты кажаш, добра, складана ўсё ж знайсці твае кнігі у крамах, а электронныя варыянты ці аўдыа кнігі? Электронныя варыянты. У нас такая, скажем, не вельмі любіць у нас у Беларусі і выпускаць электронныя кнігі, прадаваць і купляць электронныя кнігі. Таму тут, напэўна, не. Калі хтосьці захоча агучыць, ізноў жа я адкрыты да прапановаў, я толькі за. Гэта было б вельмі здорава. Калі хтосьці там пачытаў якімсь там песні пра багоў, супер. Ось. Ці там сагу якую-нибудь зачыталі. Класна. Таму ізноў жа звяртайцеся разам з Netflix'ам да мяне, я толькі за. Наконт электронных варыянтаў, папросту ж гэта адзінае выйсце, мне падаецца, калі няма магчымасці набыць кнігу. То бок, напрыклад, жыве чалавек недзе ў гародзе. Ён вымушаны ехаць, і то, калі такая магчымасць ёсць, а калі няма, то у яго і няма быццам шансу азнаёміцца з тваёй творчасцю, акрамя як электронны варыянт гэтай кнігі? Тут, улічваючы наклады і ўсё такое, трэба так вельмі быць хуценькім, калі кніга нейкая выходзіць, і сачыць за навінкамі за ўсімі. Таму што так наклады разыходзяцца даволі хутка, хаця, напрыклад, Эда Сноррис Турласона, яна ляжала некалькі гадоў па крамах, і толькі апошнім часам неяк усе так замітусіліся, і яна рэзка так раскупілася. Таму напэўна, спазніліся з гэтым, і ўсё. Наконт электронных таксама трэба глядзець, гэта там якія умовы прапісаныя з выдавецтвамі. Як там, і у каго якія правы, таксама з гэтым трэба разбірацца. Я пакуль не разбіраўся, пакуль мне, напэўна, у мяне ў прыярытэце выдаць тое, што яшчэ не выдадзена, а потым ужо думаць пра перавыданне ў нейкім там выглядзе аўдыакнігі ці электроннай таго, што было раней. Апошні каментар тут у нас у чаце. Нядаўна выйшла кніга балад серыі «Фальклорныя скарбы Беларусі». Я так разумею, што яна у нас і цудоўна не прадавалася. Гэта Нацыянальная акадэмія навук. Нешта такое выпускала. Вадзіца, царыца, напэўна, гэта тая серыя, калі вы нас чуеце. Нешта чуе пра такое, але наўрад ці гэта беларуская народная творчасць БНТ, яна ўжо там скончылася, гэтая серыя. Але, напэўна, так, я не зусім, правда, у тэме. Я болей па скандынаўскіх баладах, чым па беларускіх народных. Так, што ж, мы будзем асцярожна падыходзіць да канца нашага стрыму. У мяне засталося апошняе пытанне да цябе. Давай. Што б ты параіў сабе з будучыні на пачатку твайго шляху? Як Гэндальф крычаў, калі там Балраг на яго кідаўся: «Fly, you fool». Напэўна, такое. Я не ведаю. Ведаеш, гэта такое, што б я зрабіў бы, калі б такое, гэта, як кажуць, як пілаваць гэтае ўжо папілаванае, гэта ўжо зроблена. Я не ведаю. Ці браўся б я за ўвесь гэты аб'ём працы, ведаючы колькі гэтага ўсяго, ці заняўся б чымсь іншым, я не ведаю. У мінулае вярнуцца нельга, параіць сабе нічога нельга, таму жывем з тым, што ёсць і што маем. Гэта пытанне, ведаеш, у мяне быў яшчэ варыянт пытання, я калі сядзеў, абіраў пытанні, якія трэба задаваць, а якія можна там пазбавіцца ад іх, бо таймінг заўжды не больш за 2 гадзіны, і так мы тут даволі нямалы кавалак часу. І
Я хотел задать такое пытанне першапачаткова, што сярод нас, напрыклад, ну нас глядзяць цяпер ці будуць глядзець яшчэ на Ютубе, і сярод тых людзей будзе чалавек, які думае пра тое, вось як ты сказаў, з вершамі, так? І ён сядзіць і папросту там кудысь в стол адкладае свае замалёўкі і астатнія і ніяк не рашаецца на той крок, каб паспрабаваць нешта публікаваць ці аднесці ў выдавецтва і гэтак далей. І вось тое пытанне, якое я ўсё ж паставіў, пра параіць сабе з будучыні на пачатку твайго шляху, яно датычнае хутчэй, каб ты гэта параіў іншым, вядома, ну сабе ўжо позна, але ж ты можаш неяк паперадзіць іншых, што там бяжыце. Не, про такое не. Калі справа ідзе да таго, што ў кагосьці там штосьці ў шуфлядзе там ляжыць, і вось хтосьці там баіцца, ну, дакладна трэба аддаваць і паказваць, каб чыталі, таму што, ну, давайте, а што самае страшнае можа здарыцца? Калі камусьці не спадабаецца, ну ладно, а камусьці спадабаецца. То бок, штосьці не зрабіць, а потым усё жыццё думаць, а можа трэба было зрабіць, ну навошта гэта. Таму, калі хтосьці хоча паспрабаваць, спрабуйце. Гэта перакладчыцкая гэтая ўся справа, яна няпростая, але яна вельмі цікавая. Таму сумаваць дакладна не давядзецца. Ось. Это правда, ось, Маргарыта так посмеялася, так. Ось. Можна многому чаму навучыцца. Я умею мацюкацца па старажытна-ісландску, напрыклад. Ось хто умее так рабіць? А я умею. Таму. Ну што ж, у нас быццам закончыліся пытанні ў чаце, а ў мяне пытанняў таксама. Яны могуць быць у мяне. Насамрэч, мне яшчэ ёсць запытацца на яшчэ адзін такі стрым. Можа, як-небудзь яшчэ раз сабрацца тады. Так, я думаю, што можна сабрацца насамрэч нават у траіх у фармаце падкасту і пабалбатаць, зрабіць нешта ўжо для Ютубу, то гэта будзе не трансляцыя, а такі паўнавартасны выпуск з добрай карцінкай, калі камусь захочацца глядзець на нас 3 гадзіны, то калі вас зробіць калі-небудзь такое. Так, вось, а сёння мы ўжо ўсё, напэўна, на гэтым і закончым. Дзякуй табе шчыра за тое, што знайшоў для нас час. Дзякуй, што запрасілі. Змог пабыць госцем. Вось, мы вас чакаем у горадні і не аднойчы пра гэта яшчэ напішам. Мы прыедзем, абавязкова з Маргарытай зберемся. Прыязджайце. Я нагадваю, што стрым праходзіў на канале Цудоўня, мы сувенірная крама і кнігарня, таму мы ладзім такія стрымы, запрашаем выкладчыкаў, настаўнікаў, перакладчыкаў і гэтых далей. Вось, госцем сёння у нас быў Яўген Папакуль, ён перакладчык, скандынавіст і яшчэ і настаўнік замежных моў. Мы вас усіх любім, дзякуй, што былі з намі. Дзякую ўсім, хто слухаў, задаваў пытанні. Вы класныя. Да пабачэння. Дзякуй табе яшчэ раз. Всё, шчасліва. Шчасліва.